Крыху больш як 46,5% жыхароў Беларусі, дакладней 4 421 500 чалавек з'яўляюцца прадстаўнікамі моцнага полу. Пра гэта сведчаць дадзеныя агляду да сусветнага дня мужчын, які адзначаецца сёння. На пачатак 2018 года у Гомельскай вобласці на 1000 мужчын прыпадала 1146 жанчын. Большасць прадстаўнікоў моцнага полу жыве ў гарадах і пасёлках гарадскога тыпу, кожны трэці ў абласным цэнтры. Сярэдні ўзрост мужчын, якія пражываюць на тэрыторыі рэгіёна, складае 37 гадоў, прычым гараджане маладзейшыя за сельчан. У працаздольным узросце знаходзіцца 64% мужчын. Пераважна мужчынскімі застаюцца такія віды эканамічнай дзейнасці, як будаўніцтва, горназдабыўная прамысловасць, лясная і рыбная гаспадарка, транспартная сфера, дзе ўдзельная вага прадстаўнікоў моцнага полу дасягае 82%. Сярэдні ўзрост жаніха з Гомельскай вобласці пры ўступленні ў першы шлюб 28 гадоў, у паўторны 41. Сярэдняя працягласць жыцця ў мужчын за апошнія 5 гадоў павялічылася і зараз складае 68 гадоў.